вось, уся робота перед Пасхою пороблена, і можна збирати великодний кошик. Зараз покажу, що сьогодні буду класти у гэтую прихожость з вушками. Ну, найперш покладу пару скибочок хлеба. Бабуля заўсёды казала, што хлеб трэба пакласці, і хлеб трэба браць з сабою ў дарогу, і ўвогуле хлеб – гэта тое, без чаго нельга абыходзіцца ні на водным свяце. Таму хлеб пойдзе першым. Кілбаска. Кілбаска, калі ласка, бо разгарэцца ж трэба пасля паста, калі хто трымаў асабліва, то вось кілбаску абавязкова таксама пакладзём. І бабуля казала, што кілбаску трэба вось так парэзаць, каб на яе таксама попала святая вада. Ось не на шкурку, а на кілбаску, тады кілбаска будзе прямо супер святая. Кладзем далей кілбаску. Зараз мода класці агурок і памідор. Не ведаю навошта, але усе людзі кладуць, і я пакладу. Соль. Вось наконт солі усе мае сваякі маюць абсалютна аднолькавае меркаванне, што соль трэба класці. І абавязкова, калі вось мяне выпраўлялі ўжо там свяціць нешта, то казалі, ты ж не забудь хаця адчыніць, каб сюды таксама попала вадзічка, каб соль ужо была такая сапраўдная, як нам трэба. Безумоўна, трэба пакласці некалькі яечак чырвоных, фарбаваных. І таксама бабуля што казала, што трэба гэтыя яечкі вось калі і давала цэлыя, а потым казала, што ты ж ужо як там будуць свяціць, як ужо будзе бацюшка хадзіць махаць, то трэба яго разбіць, і каб было трошкі пачышчанага, каб туды таксама попала святая вада, і тады ўжо будзе шчасце нам усім. Ото складаем яечкі. Ну, калі ёсць булка, то булка, але ў мяне сёлета Пасха вось такая тварожная, то я проста пастаўлю яе зверху. Я нечым яшчэ пластыкавым накрыю сваю пасачку перад тым, як ісці ў царкву, і ўжо будзе ў мяне ўсё гатова. А як вы рыхтуецеся да Вялікадня? Што сёлета будзе ў вашым кошыку? Раскажыце ў каментах, вельмі цікава.